Добрый день, паважанае гаспадарства. Гаворыць і паказвае Свабода. З вами празкі акцэнт і я, Юры Дракахруст, а таксама мой калега Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Добрый вечер. Тэма нашай сённяшняй гутаркі ці сыдзе Александр Лукашенко. Відавочна, што у Беларусі пачалася рэвалюцыя. Это дакладнае вызначэнне, ужо немагчыма называць тое, што ў краіне адбываецца, пратэстамі ці мітынгамі. Маштаб народнага супраціву такі, што ніякага іншага слова тут не падыходзіць. Ну, это зусім по Шекспіру, як бы мовіць, бернамскі лес пайшоў на Дон-Сінан. Вот, калі да гэтага далучыліся заводы, калі нават вельмі лаяльныя, так бы мовіць, абласканыя рэжымам людзі, селебрыці узнімаюць свой голас супраць, прынамсі, гвалту, але і таксама несправядлівых выбараў, ну, гэта ўжо як бы новая якасць працэсу. Але тым не менш, як бы рэвалюцыя это не синоним перамогі. Так, вядомы верш в перакладе Маршака: «Мятеж не может кончиться удачей, в противном случае его зовут иначе». Але рэвалюцыя не абавязкова перамагае. Рэвалюцыі могуць і праігрываць. І вот таму пытанне, як бы, якія шансы на то, што она все ж таки пераможа. Сергей. Так, сапраўды. Ну, я адразу скажу, што калі, скажем, 3 дні назад, 9-10 числа, я даваў бы так, ну, і мы пра гэта гаварылі ў нашым эфіры, ну, умоўна кажучы, 10-20% за перамогу супраць 80, наадварот, што ўсё застанецца так, як было, я не меў на ўвазе стан грамадства. Лукашенко застаецца, то зараз мне падаецца, што прыблізна шанец у Лукашэнкі застацца, но 25-20%. Большая частка, все-таки больш шансаў на тое, што ён будзе зменены, прычым зменены, магчыма, ну, змецены, калі мы гаворым пра рэвалюцыю, розныя можна ўжываць тут вызначэнні, даволі хутка. А магчыма, не хутка, але, ну, я буду так здзіўлены, калі ён да канца гэтага года, календарнага 2000 года, дабудзе у пасадзе, той пасадзе, на якой ён зараз знаходзіцца ў крэсле кіраўніка Беларусі. Безумоўна, ты сказаў, і працытаваў Маршака, што розныя ёсць варыянты, ёсць прыклады рэвалюцыі, якія перамагалі, і сістэмы, якія усталёўваліся гэтымі рэвалюцыямі, існавалі дзесяцігоддзі. Прыклад той краіны, у якой мы все жылі, Савецкага Саюза, які быў вынікам перамогі бальшавікоў у 17 годзе. Ну, Великая Кастрычніцкая рэвалюцыя, як у нас яе называлі, а в прынцыпе, конечно, безумоўна, гэта была рэвалюцыя. Была рэвалюцыя 905 года, якая скончылася так, як пісаў Маршак. Розныя былі рэвалюцыі, Великая Французская рэвалюцыя, розныя былі рэвалюцыі, і былі шмат такія фактары. Вот на гэты момант, чаму я кажу, што ёсць вялікі шанец, што Лукашенко сыдзе. І, напрыклад, яшчэ некалькі дзён назад я б такога не сказаў. Таму што некалькі дзён назад, так, былі вялікія пратэсты у сталіцы. Выходзілі людзі ў рэгіёнах, у Віцебску, у іншых гарадах, у горадні, але вось гэтыя, акрамя Менскага, брутальныя, абсалютна нематывавана жорсткія дзеянні міліцыі. Ну, я называю, калі кажу міліцыя, найперш маю на ўвазе ОМОН. ОМОН – это отдел милиции особого назначения. Он так расшифровывается в русской аббревиатуре, тому, ну, але это милиция. Яны, в принципе, збили эту активность в регионах, Менскую она заставалась, але это уже было такое дикое полевание на людей. Мы все бачили на відео, а жыхары Менску бачили в ачавіткі со своих вокнаў,
як просто міліцыя палявала в літаральным сэнсе за людзьмі, просто па 5, па 10 на аднаго збівала, і здавалася, гэтаму не будзе канца, пакуль просто вот все это не суцішыцца. Народ неяк так, ну вот тое, што мы маем на увазе пад народам, неактыўная ягоная частка маўчала. А вось дзень назад узняліся заводы. Дзень назад узняліся заводы, выйшаў рабочий клас, і якраз вот тое, пра што мы з табой, Юра, гаварылі і в наших адноўленых вечаровых радыёэфірах, што якая была розніца. Калі выходзілі пратэстоўцы на вуліцы, іх безлітасна просто збівалі, ну а потым, як мы зараз ведаем, катавалі у турмах на Крэсціна, в іншых, Жодзіна, в іншых месцах. Як толькі выйшлі рабочыя, ніякай сілы да іх прыменена не было. На перамовы з імі пайшлі, ну не на перамовы, на угаворы, правільней сказаць, там мэры гарадоў, начальнікі райаддзелаў, абласных аддзелаў міліцыі. Нават прэм'ер сёння прыехаў. Так, нават прэм'ер прыехаў. То бок это абсолютно іншая сітуацыя. І вось я памятаю, некалькі дзён назад ты выказаў быў такую думку, што в нашай размове, што вось калі выйдуць рабочыя, то мы паглядзім, як у ОМОНа атрымаецца іх збіваць. Вот мы зараз бачым, што ну, в якім разе яны не змаглі іх біць. Вот тыя некалькі тысяч чалавек, якія зараз, ну, разыходзяцца лічбы, хто кажа 5 тысяч, хто кажа больш, якія зараз знаходзяцца каля дома ўраду, і там у тым ліку прадстаўнікі МТЗ, я абсолютно перакананы, цалкам перакананы, што супраць іх ну, калі, конечно, адтуль там не з'явяцца нейкія правакатары, не кінуцца біць вокны, як это было ў 10-м годзе, супраць іх ніякай сілы прыменена не будзе, таму што калі супраць іх прыменяць нематывавана сілу, их там разгоняць, просто разгоняць, я уже не кажу там про гумавыя пулі, про дымавыя там шашкі ці нешта падобнае, то калі гэта, так сказаць, калі гэта адбудзецца, то вынікам просто будзе тое, што ў панядзелак устане уся Беларусь. І маю на увазе все, вот я перакананы, літаральна все, ну 90% прадпрыемстваў просто спыніцца. І будзе такі бясконцы палітычны страйк. Уласна цяпер, скажем, мы маем тую сітуацыю, што, напрыклад, на Жодзінскім Белазе, на некаторых іншых прадпрыемствах рабочыя далі некалькі дзён да панядзелка, каб былі перададзены іх патрабаванні, палітычныя патрабаванні, адстаўка Лукашенка, новыя выбары у адміністрацыю Лукашэнкі. А калі вось сёння будзе прымененая сіла, то я абсолютно перакананы, у панядзелак спыніцца ўсё. Ну вот зараз, дарэчы, інфармагентствы перадаюць, што ў Лукашэнкі зараз адбываецца тэрміновая нарада па пратэстах. Так это названо, по протестах. Вось. Але я хочу поговорить про яшчэ один фактор. Вот нам пишут в чате, ці читали вы твит Маргарыты Сіманян? Читали, зразумела. Я хочу нагадать, что это кіраўніца Russia Today, это не просто там некий вольный оглядальник, вот, это фактично буйная российская чиновница, вот, и она выказала в своем твите обурение тем, что отбывалось на Крэсціна, вот, и сказала, что может быть ветливым людям там разобраться, так как они умеют. Так, не сказала, что, як, так сказать, на чьим боку, але в контексте этого, калі говорилось-то менавіта про Крэсціна, не про вулицы, где як бы одни били других, можно так сказать, а на Крэсціна бил только один бок. Вот. И таки намек, як бы, ну, хутчэй, вот, калі прочитать этот текст, то як бы это парада, ці такой намек на то, что ветливые люди фактично скинут Лукашенко. И еще один факт можно привести, на мой погляд, вельмі важный, то, что митрополит Павел, кіраўнік Беларускай православной церквы, откликал свое віншаванне Лукашенко с перамогай на выборах. И он сказал, что вот верники
Как бы у іх такі настрой, а я вот абураны якраз тым, што было на Крэсціна в Жодзіне. Вот. Ну, тут трэба разумець, што беларуская праваслаўная царква это в прынцыпе філіал рускай праваслаўнай царквы. І царкоўная дысцыпліна рэч можа быць яшчэ больш жорсткая, чым в войску. І такую заяву кіраўнік БПЦ ні в якім выпадку не мог зрабіць просто потому, что вот у него там душа, так сказать, болела. Она, может быть, у его и болела. Но он обовязково позвонил в Москву, позвонил у кіраўніцтва РПЦ и принамсі спытаў. И як минимум ему як бы не забаранили. А як максимум ему это и пораили. И тому я не выключаю, что в этой ситуации Лукашенко могут дапамагчы. Так ці інакш, я вот казаў про это на днях, что это может быть не обовязково там, як намекнула Симонян, ветливые люди, это может быть просто звонок с Москвы от, так бы мовіць, авторитетных людей, ці то спадару Караеву, ці то спадару Вакульчику, ці им ободвум, что, знаете, а вот есть у нас думка, что хорошо бы вам встать на бок народу. Вот как-то так вот мы подумали. Вот. И причем, магчыма, это подумали не только в Москве, потому что вот, здаецца, заўчора была информация про то, что Путин абмяркоўваў с Макроном беларускую тему. Ну, вот яны могли... Справа тем, что вот, скажем, летось у Молдове это была уникальная ситуация, когда фактично Захад и Россия разом выгнали тамтэйшага ўсемагутнага, як здавалася, ўсемагутнага олигарха, гаспадара, так бы мовіць, палітыкі Владимира Плахотнюка. Да, яны дамовіліся. Да, потом ізноў пасварыліся. Но вот этот кейс, вот эту проблему яны там вырашылі. Не выключено, что яны могут и вырашыць и беларускую проблему вот каким-то таким шляхом. Безо всяких, так сказать, человечков там и всего іншага. А вот бо справа ў тым, что эта система ўжо трещить. Там ўжо велізарныя, як бы мы бачым, праблемы. Я вот чаму кажу, что все-таки тое, что в Беларуси як бы адбываецца революция, потому что революция это не войсковая операция. И вот мы часом, так бы мовить, говорим, там 100 тысяч выйдете, не 100 тысяч, вот кольки. Но справа в тым, что мы бачым, что як бы вот распаўзаецца сама ткань легітымнасці гэтай улады. Калі вот я кажу, и селебрити там прымаюць нейкія заявы, и церковные дзеячы, и мастаки, и вельмі верные люди, якія учора яшчэ были верные, так сказать. Вот революции, они отбываются менавіта так. И это их механизм, когда просто влада вот просто высыпается сквозь пальцы. Революция это не войсковый, это духовный процесс. Она повинна перамагчы в сердцах, в розумах. И вот мы это и бачим, и в этом сенсе, магчыма, нават невеликі штуршок, вот такі, так сказать, тихий звоночек, он ввогуле вырашыць все. Вось, Юра, толькі што бачу на нашым тэлеграм-канале «Радыё Свабода», хто яшчэ не падпісаўся, падпішыцеся, такое паведамленне. Вайскоўцы, якія стаяць у ачапленні каля дому ўраду, папрасілі пакінуць плошчу Незалежнасці ў парадку. Я маю на ўвазе пакінуць не ў значэнні сысці з плошчы, а калі вы сыдзеце, то хай там будзе на ёй, ну, там, я не ведаю, там, абёртак, там, мороженага, ці там штосьці, хай это, так сказать, будзе чыстая плошча, то бок прыбраць месца пасля сыходу. Ну, вот гэта такі індыкатар. Гэта сапраўды такі індыкатар. І ты ўжо прыгадаў тут гэты пост Симонян. Ён выклікаў вельмі такую энергічную адмоўную рэакцыю у карыстальнікаў сацыяльных сетак. Но я бы яшчэ дадаў, што ён адмоўную рэакцыю выклікаў і ў Валера Цыпкалы, якога многія запісалі ледзь не в агенты Кремля, Москвы, который сказал, что называется, дякуй, но мы сами разберемся. Ну, мы говорим тут вот про, так сказать, палітычна актыўных людей, это и Фейсбук, и вот ты пригадал Цыпкалу,
але вот для мяне індыкатарам было вось што ацэнкай. Это, магчыма, нават не звязана, ну, явно не звязана з пастом Сіманян. З пастом Сіманян, хутчэй за ўсё, быў звязаны плакат, які быў у Менску «Путин, разберемся без тебя», а вось відэо, заснятае Белсатам на Гродно-Азот, дзе некалькі тысяч чалавек стаяць супрацоўнікаў перад адміністрацыяй пад чырвона-белымі сцягамі і скандуюць «Жыве Беларусь, жыве Беларусь, жыве Беларусь». Я не хочу сказаць, што яны там перакананы абсалютна ў нейкай нацыянальнай ідэі, але склалася у мяне такое адчуванне, што яны не будуць у задавальненні, калі сюды прыйдзе Путін і будзе анексаваць Беларусь. Так, магчыма, Крэмль паспрабуе зусім, ну, я дапускаю абсолютно такі варыянт, таксама ён паспрабуе, як ты выказаўся, дапамагчы Лукашэнку. Вось у 96-м годзе увосень Крэмль дапамог Лукашэнку ў прамым сэнсе, просто уратаваў яго ад імпічмента літаральна, ну а ў гэтым годзе ён дапаможа яму з з мінімальнымі для Лукашэнку наступствамі, ну, сысці з пасады кіраўніка дзяржавы. Не ведаю, як гэта можа здарыцца, але так, ну, магчыма, для Лукашэнкі гэта нават быў бы найбольш такі нармальны варыянт. Ну, Муталіба ўжо жыве недзе там на Рублёўскай шашы, так? Вось гэта Януковіч жыве недзе там пад Ростовом. Ну, будзе жыць Лукашенко там на Рублёўцы таксама ці недзе яшчэ. Бо іншыя варыянты для Лукашэнкі могуць быць, ну, вельмі дрэнныя. Ты прыгадаў генералаў, ну, падзеі апошніх дзён паказваюць, што это не та сітуацыя, калі у нас не тыя генералы, калі 2-3, хаця вот тэхнічна гэтага хапіла б. Ты прыгадаў Караева, кагосьці яшчэ, ну, калі б, скажем, генералы Караева, Вакульчык зашлі ў кабінет Лукашэнкі і сказалі: Александр Григорьевич, ну, я назвал это имёны умоўна. Так, ну, я их... Добра, скажем так, некалькі генералаў зайшлі пры пасадах, не адстаўных генералаў, а пры пасадах, ну, але кіраўнікоў сілавых ведомстваў, сказалі: Александр Григорьевич, ну, вы бачыце сітуацыю, значыць, вось праект указа пра тое, што вы заходзіце з пасады, вось вам на выбар 3 маршруты, куды паляціць ваш самалёт. Значит, самолет под парами, мы вам гарантуем проезд до аэропорта, мы вам гарантуем взлет, мы вам гарантуем посадку, нічога іншага мы вам гарантаваць не можем. Вот калі б гэта было, я перакананы, што вот, ну, гэта бы адбылося. Але можа быць яшчэ горш, так сказать, то есть, ну, варианты тут могуць быць розныя. Так что... Ты не спешайся дзяліць скуру незабітага мядзведзя. Я не выключаю, што могуць быць яшчэ розныя хвалі, таму што, гледзячы па ўсім, як бы, скажем, і вот это вакханалія гвалту, якое была на працягу 3 дзён, і цяперашняе такая пэўнае адступленне, пэўная лібералізацыя, і то, і другое, вот, на мой погляд, было вынікам халоднага разліку. Тады силу уживали не тому, что Лукашенко там разъюшен. Это был разлик. Мы уживем силу, мы их заполохаем, и как бы мы выиграем. Высветлилось, что так не атрымліваецца. Добра, давайте мы крыху, так сказать, дадим назад. Может, протест сам выпетрится, они там все поміж собой перасварятся, и мы все равно выиграем. Так что зараз вот... реалізоўваецца другі сцэнар, і ён можа, в прынцыпе, атрымацца. Хаця варта сказаць, што вот добра, што Светлана Тихановская пришла в себе і як бы абвясціла пра стварэнне нейкай інстытуцыі, вот, назвала сваіх упаўнаважаных у Беларусі, якія як бы павінны яе прадстаўляць, таму што, ну, многія вот захапляліся, да, какой классный протест, значит, вот такі стыхійны, спонтанный, вось, але, ну, может быть, в этом и были свои пераваги, але як бы спонтанных палітычных перамоваў не бывае. Палітычныя перамовы вядзе нейкі, калі не лідар, то, ну, в любым выпадку прадстаўнік грамадства. І добра, што як бы Тихановская на себя эту ролю як бы взяла.
То, что она не лидер протеста, ну вот у меня приходит в голову такая аналогия как раз Майдана, украинского Майдана. Калі, скажем, Ющенко был лидером первого Майдана, то Яценюк, Тягнебок и Кличко до певной ступени только были менавіта лидерами, они как бы были представниками его. Такая же подобная функция и у Тихановской теперь. Добре, что яна как бы вот ізноў в седле, і я думаю, что, ну, зразумела, яна як бы та фігура, якая можа такія перамовы весці. Так, все может быть. Я абсолютно, Юра, с тобой згоден. Все может быть. Ну, безумовно, что вот то, что мы зараз бачим зацішше, я маю на увазі зацішше з боку силових структур, а зовсім не з боку протестонців, яно ясно, что оно различено, яно зроблено з неким разликом. Ну, конечно, они не спужалися там международной реакции, ці правоабарончих организаций, ці нечага такого. Плевать они на все на это хотели. Але вот тут им змешало, напевно, карты то, что вышли рабочие. Вот то, что сегодня, когда сегодня были выпущены, уже вчера выпускали люди закрестные, які просто весь интернет завален этими фотоздымками жудасных этих выников, этих жудасных здеков, там просто кровоподтеки на полову спины и так далее. Это, конечно, обурило людей, это людей вывело. Причем Сергей, я хочу как бы подкреслить, вот, так сказать, важный момент, что бывают вельми жорсткие разгоны манифестаций. Бывает вельми жорсткое обыходжение с людьми, вот, которые вышли на площадь, кто-то там, может, и палку взял, кто-то там камень кинул. Але, ну, вот это как бы конфликт. Это силовый конфликт одного боку, другого боку. И в этом смысле, коли вот эта картинка как бы возникает у людей, нават забойство, але вот в этой ситуации там полиция стреляет, и стреляют, бегают там и так далее. Это уражвае, але калі человек уже затрыманы, калі человек уже абсолютно безоборонны, и его просто катуюць, ну вот это уражвае ўсіх. И в этом сенсе, дарэчы, вот вельми, на мой погляд, важный такі момент, як хто бы што ни говорил, Сергей, як всплывае вельми важная для беларусаў национальная конструкция, якая их сплачивает. Кто бы что ни говорил. Фашисты. Вот это имя, которое атрымаў цяпер беларускі ОМОН. Абсолютно, абсолютно, Юра, с тобой згоден. И когда начинаются такие базовые речи, ну, это... Як бы, это сур'ёзна. Я не ведаю, як так бы мовіць, як так можна працягваць, і яны зрабілі катастрафічную памылку. Я кажу, любы, коль заўгодна жорсткі разгон вот вуліцы, это одно. А когда Окрестина робіцца падобна на подвал гестапа, это как-то выглядае. Я кажу, для беларусаў это вельми важно было и есть. Безумовно. Ты больше тут, коли уже говорить про протесты, так с того, что передавали наши корреспонденты со слов видовожцев, был только супротив вот этим нападам ОМОНа и спецназа. Такого, как там нападали сами, но так, были некие провокаторы, але это одинаковые выпадки. Але вот ты правильно сказал, коли люди затрыманы, ну вот справа в тым, што вось калі мы учора гутарылі з Віталіём Цыганковым, які правёў там суткі на Акрэсціна, і я казаў, ну а хто-небудзь пратэставаў, вось калі там білі, он кажа, ну людзі казалі, але так, ну, бо калі ты павернешся, б'юць, то здесь людзі ўспрымаюць гэта як, і там, кажу, вот гэтыя дзяўчаты, там сержанты, лейтенанты маладыя ходзяць міліцейскія, яны ўспрымаюць гэта як належнае. Справа в тым, што нават вот такая элементарная рэч, што калі арыштоўваюць, затрымліваюць і ставяць, значыць, вот так вот да сцены, это дапушчальна, ну, скажем, у Амерыцы дапушчальна, калі вот взяли нейкую групу, ці там кагосьці, нават калі ты едзеш за рулем і цябе тормозить полицейские, тебе могут опрануть наручники, пока он проверяет твои документы, это нормальная практика.
Але калі ты ўжо затрыманы, вось за такія рэчы ўжо паліцыя несе адказнасць. Я прывяду толькі адзін прыклад. У 97 годзе у Нью-Йорку адзін з эмігрантаў з нейкай краіны з Лацінскай Амерыкі, я не памятаю просто ўжо нават з якой, ён быў там схоплены за нейкае дробнае хуліганства, даставлены паліцейскі участак, і з ім зрабілі тое, што зрабілі з некаторымі вось мужчынамі, хлопцамі на Акрэсціна. Ім, ну, прабачце, вставили дубинку у задний проход и порвали прямую кишку, як вот уже диагноз, некальким человеком так зрабілі. Дык вось, Юра, ну там был, конечно, просто вся пресса про гэта писала, там был скандал. Ведаеш, які быў зыск адвакатаў гэтага чалавека да муніцыпалітэта Нью-Йорка першы? Першая сума была 5 мільярдаў даляраў. Я не гаварыўся, не мільёнаў. 5 мільярдаў, і мэрія адбівала, там, здаецца, штось абышлося ў 500 мільёнаў даляраў, і мэрія выйшла шчаслівая, бо іх маглі распрануць. То есть я уже не кажу, что там сели просто там десяток гэтых паліцыянтаў і іх начальнікаў. У нас гэта норма. У нас гэта норма. І ты правильно сказаў, што вось ужыты гэты тэрмін фашысты, хаця, калі мы вот так паглядзім на гісторыю, ну, парадокс гістарычны ў тым, што ў Беларусі фашыстаў не было. Былі нацысты. Фашыстамі называюцца італьянскія фашысты. Дакладней, быў там невялікі рота ці батальён, які час стаяла ў Гомлі. Але фашысты гэта як такой, так сказать, ну, сімвалічны назоў вось людзей, у якіх няма ніякіх тармазоў і цалкам безлітасных. Вот тое, што людей, фактично гэтых маладых там дзяцей 16, 17, 18 гадоў, там 20, да неважна колькі гадоў, збівалі гадзінамі, нематывавана, просто гадзінамі на гэтым Акрэсціна. Ну, гэта просто, конечно, вот гэта просто людей абсолютно страшно абурыла. І, ну, зноў жа, я уже написал про гэта в нашем телеграм-канале. Вот в чым праблема, великая праблема, асабістая праблема Лукашэнкі, што вот за 26 гадоў ён пазбавіўся ад людзей, якія, як скажем, у свой час там Федута, ці Сініцын, ці там Лебедька, ці хтосьці яшчэ, так сказать, хто, ці Ганчар, маглі ему сказаць, што Саша, вот гэта ты робіш абсолютную ерунду, вот гэта рабіць не трэба. Зараз яны толькі могуць скоківаць, як Андрейченко, Качанова, гэта Сергіенко, і браць, так сказать, будет исполнено. Яму ніхто не мог сказаць, што Александр Григорович, ніякай нарады сёння по будаўніцтву ты праводзіць не можаш. Возьми тэлебачанне, пасадзі супраць сябе Караева, Вакульчыка, у прамым эфіры зрабі ім разбор палётаў і здымі іх, сырві з іх пагоны. Сітуацыю это не зменіць, але, можа быць, зменіць напружанне. А яны нават яму гэтага не могуць сказаць. І вот тое, што сёння было, ну, як же рабочие МТЗ там выйшлі, да, з транспарантам. Лукашенко сказал, там выйшлі нейкія, там 20 чалавек, транспарант неслі такі. Нас не 20 чалавек, нас 16 тысяч. І мы не ашметься. Вот все, што ён робіць цяпер Лукашенко, ён робіць супраць сябе. Ясно. Добрый, Сергей. С вами были я, Юрий Дракохруст, и Сергей Наумчик. За дальнейшим развитием подеев сочите на нашем сайте svoboda.org и у нашем телеграм-канале. До побачення. Всего доброго.